Прывітанне, даражэнькія. А вы ведаеце, што вядомы шмат каму помнік Мікалаю Каперніку на кракаўскім прадмесці з'яўляецца адным са старэйшых захаваўшыся помнікаў Варшавы? Зараз раскажу. Помнік знакамітаму польскаму астраному з'явіўся перад палацам Сташыца ў 1830 годзе. Яго аўтар дацкі скульптар Бертэль Торвальдсен. Сам помнік быў сведкам і звычайных вулічных гісторый і, напрыклад, акцыі ўстрашэння 19 верасня 1863 года, каля пасля замаху на генерала Фёдора Берга маёмасць жыхароў суседняга будынку была дэманстрацыйна спалена. У 1940 годзе польскамоўны надпіс быў заменены на нямецкі вялікаму астраному Мікалаю Каперніку, што неаднакротна пасля выклікала акцыі варшаўскіх падпольшчыкаў. У 1944 годзе пасля варшаўскага паўстання немцы спрабавалі знішчыць помнік, пераплавіць яго на метал, але яго здолелі ўратаваць і вярнуць на першапачатковае месца. Знаходзячыся на знакамітым каралёўскім тракце, помнік Каперніку заўсёды звяртае ўвагу турыстаў, а пляцоўка вакол яго выкарыстоўваецца для грамадскіх і культурных актыўнасцяў.